Так, прывітанне. Прывітанне яшчэ раз. Я таксама заўважыў, што гук адсутнічае, таму я спыніў і пачаў занага. Прытым, што я раблю заўжды тэст гуку і дагэтуль усё было добра. Не ведаю, што адбылося. Прывітанне, данка. Дзякуй таксама за каментар у чаце. І як заўжды можна зараз пачаць яшчэ раз. Штосьці адбываецца ці не? Пытанне да Ютубу. Окей, я чакаю крыху, каб зразумець, ідзе трансляцыя ці не. А, Окей, выглядае так, што зараз трансляцыя ідзе і гук таксама ідзе. Окей, усім прывітанне яшчэ раз з вами, як яшчэ раз, першы раз, таму што окей, усім прывітанне, з вами Ілля, і гэта канал Чарт Падаван, і як заўжды я паспрабую тэхнічна аглядаць рынак, што адбываецца і куды яно можа двигацца на наступны тыдзень. Караценечка з навін. Нічога цікавага не магу казаць, што адбылося. Усё круціцца далей каля Ірана і ЗША. На гэтым тыдні 10 красавіка выйшла справаздача, што інфляцыя у ЗША паскорылася. Гэта месяц к месяцу склала 0,9%, што гаворыць, што гэта буйнейшы выбух за апошнія 50 год ці штосьці ў гэтым, што датычыцца энергіі, нафты і газу. Гэтаму гэта інфляцыя адаб'ецца на ўсіх гаманцах. І гэта недобра для міровой эканоміцы ў цэлым. Дзякуй, што гук працуе. Таму гэта адна навіна, і другая то, што Samsung паказаў справаздачу, што ўсё добра, велізарны попыт на гэтыя чыпы, таму ўсё, што датычыцца АІ, гэта бурбалка яшчэ ідзе далей і не супакаиваецца. І зараз можна перайсці, як заўжды, да тэхнічнага агляду. Два таймфреймы. Справа тыднёвы, злева дзённы. Знізу дадатковае акно, гэта комба MACD. Індыкатар, чорная лінія гэта MACD, аранжавая лінія сігнальная лінія MACD і слупкі гэта індыкатар OSMA. Зелёныя растуць, чырвоныя падаюць. І таксама асноўны графік. Дзве злізгальныя сярэднія, павольная сіняя і хуткая чырвоная. Пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе зону заключную паміж гэтымі дзвюмя злізгальнымі сярэднімі. І я маю таксама трохколеры свечак. Гэта імпульсная сістэма Элдер. Зялёны забараняе прадаваць, чырвоны забараняе купляць, сіні нічога не забараняе. І на адлегласці 3 АТР ад павольнай злізгальнай сярэдняй выбудаваны канал, чорная лінія, у якім прыкладна 95% часу знаходзіцца цана. На гэтым караценька ўсё, і можна пачынаць з тэхнічнага агляду. І калі хтосьці, хто жадае таксама карыстаць гэтыя індыкатары, можа проста клікнуць індыкатары па тегу ці назве Чарт Падаван, знайсці і таксама карыстацца. Пры гэтым плюс у тым, што гэта толькі два індыкатары, хаця яны маюць больш індыкатараў, але для людзей без падпіскі яны могуць іметь таксама такі ж лэйаут, як і я. Усё дагэтуль, і пераходзім да тэхнічнага агляду. Еўра-долар. На тыднёвым аглядзе MACD дайшло да нуля, і прыблізна ўжо можна казаць, што карэкцыя скончылася. Яна была каля 7 месяцаў, гэты флэт.
і выглядае так, што еўра будзе расці далей, што ў нейкім сэнсе добра, калі ты зарабляеш у еўра, і што недобра, калі ты не зарабляеш у еўра, а прыязджаеш як турыст, напрыклад. Але гэта іншая справа. Зараз крыху дорага на абодвух таймфреймах, таму пакупак няма, нічога няма, ідзем далей. S&P. На гэтым тыдні, як я ўжо гаварыў, быў гэты выбух па інфляцыі 10 красавіка, але гэта неяк не пашкодзіла S&P паказаць добры настрой і расці на гэтым тыдні. Усё гэта датычыцца, што двухтыднёвае перамір'е нейкае, але не ведаю, чым гэта ўсё скончыцца, але рынкі неяк пазітыўна глядзяць на гэта ўсё. Зараз S&P адскок, можа працягнуцца ўзыходны тренд. Ужо дорага на абодвух таймфреймах, таму пакупак няма, продажаў няма, ідзем далей таксама. NASDAQ выглядае прыблізна таксама. Карэкцыя па MACD ўжо дайшла крыху ніжэй нуля, што добра, каб купляць, але ўжо дорага, каб купляць на абодвух таймфреймах, таму ідзем далей. DAX. DAX выглядае прыблізна таксама, але крыху горш. У тым плане, што ён застаўся ў зоне каштоўнасці на тыднёвым графіку, а індексы ЗША былі ўжо вышэй. Таму DAX можна купляць на тыднёвым, але на дзённым крыху дорага. І таксама пакуль гэта энергетыка пад вялізным пытаннем, што з ёй адбудзецца, я б чакаў, што можа быць адскок далей уніз. І гэта яшчэ не паказчык, што нейкае перамір'е, таму што на самой справе, калі раней Іран штосьці рабіў, то зараз ён рэкетуе гэты праліў і зразумеў, што ён можа кантраляваць яго і набываць шмат грошай з другіх танкераў і гэтак далей. Таму гэта, на мой погляд, новае становішча, у якім свет аказаўся, і ў гэтым становішчы выйгрывае Іран і прайгрывае ўвесь свет. Таму што кошт будзе расці на гэтую нафту за счёт гэтага рэкету, і гэта будзе павышаць кошт на ўсе тавары, на ўвесь ланцужок. Таму выглядае неяк дрэнна, на мой погляд. Трамп зрабіў горш, чым было да яго, што як заўжды. Ганконг. Таксама карэкцыя па MACD выглядае як скончылася, недзе каля зоны каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль што ідзем далей. Японія. Добры адскок, буйны узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, пакуль што нічога не бачна, ідзем далей. Біткоін. Сыходны тренд, перасякаецца лінія MACD з сігнальнай лініяй. Можна чакаць нейкі адскок, але я б не чакаў бы. У лепшым выпадку недзе да 80, і потым будзе далей гэты сыходны тренд ці флэт. Я б не чакаў шмат ад біткоіна. Таму окей для пакупак на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таму проста далей. Эфірыум выглядае прыблізна таксама, як і біткоін. Окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Ідзем далей, сыходны тренд не мае сэнсу купляць. Золата цікава у тым плане, што карэкцыя яна адбываецца нейкім чынам па MACD і можа дайсці ніжэй, але што цікава, што быў гэты прыгожы пін-бар, добры адскок, і зараз золата у зоне каштоўнасці на тыднёвым і амаль што ў дзённым. Золата цікава для пакупак, на мой погляд, таму што час паказвае ліхія намеры Трампа і гэтак далей. І золата было апошні час у добрым трэндзе апошнія гады. І гэты тренд пакуль што не зломлены. Можна чакаць дальнейшага росту.
срэбра па срэбры узыходны тренд на тыднёвым аглядзе. Таксама MACD робіць карэкцыю. Окей, на тыднёвым цана знаходзіцца, окей, на дзённым. Таксама срэбра можна пазначыць. На жаль, не бачна, хаця цікавы паттерн тут ёсць. Гэта выглядае як сапраўдная дывергенцыя. На жаль, я не распознаў яе раней. Але гэта не шмат што змяніла, таму што толькі зараз сіні колер на тыднёвым дазваляе купляць. Але срэбра выглядае лепей. Таму што па золаце не было гэтай дывергенцыі на дзённым агляду, але па срэбры выглядае неяк цудоўна. Да, гэта не чыста, таму што толькі OSMA паказвае гэту дывергенцыю, MACD не паказала. Але тэхнічна срэбра выглядае крыху лепей, чым золата. І калі чакаць, што срэбра можа аднавіць гэтыя максімумы, якія былі разогнаны некалькі месяцаў назад, таму можна чакаць, што здесь крыху больш магчымасць для росту. Цікава, пазначым крыху. Ідзем далей. Медзь, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, проста далей. Палладзіум. Палладзіум адбываецца карэкцыя на тыднёвым аглядзе па MACD. Зараз крыху танней, ніжэй зоны каштоўнасці на тыднёвым, окей, на дзённым. Таксама можна пазначыць палладзіум. Прыродны газ, сыходны тренд, танна, чырвоны колер проста далей. Нафта. На гэтых навінах пра перамір'е адскок уніз. Зараз яшчэ дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Але пасля такога выбуху я б нічога не рабіў. Індыкатары маюць нейкі час адрасоўкі, таму яны хлусяць крыху. Рабуста кава, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Таксама пакуль нічога цікавага не заўважаю, ідзем далей. Арабіка кава, сыходны тренд. Окей, на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Але ніякай прыгожай дывергенцыі таксама не бачна, пакуль што можна ісці далей. Какава, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Таксама няма, на жаль, ніякай дывергенцыі ці пін-бара, за які б хацелася ухапіцца. На гэтым тыдні выглядае штосьці крыху лепей, таму што ўжо лінія MACD сігнальна не перасякаюцца. Можна таксама пазначыць для назірання, але не яскрава. Apple, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. І можна казаць, што амаль дасягнула адметкі 0 па MACD. І таму гэтая карэкцыя скончылася і можа аднавіцца гэты глобальны тренд на рост, таму цікава. Amazon. Не ведаю, што адбылося добрага на навінах з Amazon. Amazon плануе аджаць долю рынка NVIDIA. Планаваць і зрабіць это крыху разныя справы. Але на навінах, як заўжды, рынак рэагуе добра. Зараз пераходзе ў узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не зробіў. Alphabet, ён жа Google. Пакуль што узыходны тренд, дорага, трэба было купляць па 296 недзе. Была б добрая магчымасць. Але ў панядзелак было ўжо крыху дорага. У аўторак толькі магчымасць была. Зараз Google, як заўжды, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Спазніліся, нічога не робім. Microsoft, сыходны тренд.
танна на тыднёвым, танна на дзённым, і па Microsoft выглядае таксама як дывергенцыя, але, як я ўжо пазначаў, яна павінна свечка закрыцца вышэй гэтага ўзроўня 380. Зараз яшчэ рана, каб купляць, і гэта інерцыя на тыднёвым графіку можа яшчэ некалькі тыдняў ісці ў гэтым флэце ці ніжэй, таму чакаем. Тэсла сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер проста далей. Мета таксама адскок, окей на тыднёвым, дорага на дзённым. Яшчэ пакуль што сыходны тренд, не ведаю, будзе глыбей карэкцыя па MACD ці не. Таксама пакуль ніякага паттерна цікавага не бачна, таму можна казаць, што гэта паттерн таксама як па срэбра, што па OSMA выглядае пік ніжэй, але не па MACD. І потым гэты тыдзень паказвае закрыццё вышэй гэтага ўзроўня 580, і неяк плануецца рост. Гэта можа быць але крыху дорага. Калі было на адметцы каля 600 закрыўся гэты тыдзень, гэта было б вельмі добра, каб купляць, а зараз крыху дорага, таму далей. IBM сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер на дзённым. Паттерна пакуль што не бачна, таму далей. Autodesk сыходны тренд, таксама танна на абодвух таймфреймах. Тут можа быць нейкая дывергенцыя, магчыма, будзе на гэтых узроўнях, але пакуль што няма, таму таксама далей. Coca-Cola заходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, проста далей. Procter Gamble сыходны тренд, чырвоны колер, танна на тыднёвым, окей на дзённым, але чырвоны колер трэба чакаць. First Solar сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таксама яшчэ, магчыма, нейкі час карэкцыя па MACD ці перасячэнне гэтых узроўняў, і без прыгожай дывергенцыі я б не жадаў купляць. Можна казаць, што тут яна адбывалася, дывергенцыя без правага часткі гэтай, што яна не дайшла да нізу і ўжо адбылася. Неяк так. Але гэта не яскрава, таму далей. JP Morgan Chase, узыходны тренд пачынаецца, дорага на тыднёвым, карэкцыя скончылася, дорага на дзённым, не паспелі купіць. А на мінулым тыдні чаму не купіў? Штосьці я праспаў. Таму што мінулы тыдзень закрыўся пятніцу уже даражэй, і ў аўторак я не адсачыў гэты момант. Што рабіць? Усё расце, добра. Ідзем далей. Pfizer узыходны тренд, каля зоны каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым, але Pfizer выглядае неяк не так. Да, здесь выглядае як узыходны тренд, але індыкатары выглядаюць неяк не ведаю выдатнае слова, каб падышло, што не так, але штосьці не так. На дзённым графіку выглядае як дывергенцыя, таму гэта можа быць навогуле падзенне, і вернецца гэты сыходны тренд. Пазначым, каб не згубіць, што, магчыма, адсюль пачынаецца сыходны тренд.
каб на наступных тыднях. Окей, таму купляць сыходны тренд не жадаю. Ідзем далей. Сіска узыходны тренд дорага на абодвух таймфреймах. MACD высока, пакуль што нічога не робім. TNT узыходны тренд, але пасля выплаты дывідэндаў неяк падзенне. Зараз ужо свечка закрылась ніжэй зоны каштоўнасці, што можа значыць, што перайдзе ў сыходны тренд. Стана на абодвух таймфреймах, колер чырвоны, нічога не робім. Альтрыя узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама нічога не робім. Netflix яшчэ сыходны тренд намінальны, таму што злегальныя сярэднія не перасякліся, але апошнія ўжо 6 тыдняў ці 7 яно вышэй зоны каштоўнасці ці вышэй хуткай злегальнай сярэдняй, таму гэта іскравы ўжо узыходны тренд. Я аплічыў, і зараз ужо дорага на абодвух таймфреймах, таму спазніліся, каб купляць, нічога не робім. Walt Disney сыходны тренд. Стана на тыднёвым, окей, на дзённым. Пакуль што таксама не бачу ніякага паттерна. Там просто далей на стле. Нейкі флэт. Крыху дорага на абодвух таймфреймах, не ведаю, просто далей. Airbus была дывергенцыя на тыднёвым, ужо пачаліся зялёныя слупкі, і можна чакаць, што гэта ўжо канец гэтай дывергенцыі, і зараз стана на тыднёвым, окей, на дзённым. Можна пазначыць, але не ўпэўнены, што гэта лепшая магчымасць, можа знойдзем штосьці лепей. Hensoldt сыходны тренд, крыху танна на тыднёвым, танна на дзённым. Не ўпэўнены з гэтай абароннай вытворчасцю. Быў буйны тренд. Зараз штосьці змянілася, на мой погляд. Да, адбываецца гэтая карэкцыя па MACD, відавочна, нейкі флэт. Але ці аднавіцца яно далей, ці не? Гэта наступнае пытанне. Таму не. Калі не ведаеш, лепш ісці далей. SAP. Узыходны тренд каля зоны каштоўнасці. MACD высока, можа таксама быць карэкцыя, таму ідзем далей. ThyssenKrupp таксама узыходны тренд быў, але апошнія дзве свечкі ён ужо сыходны. І таксама адбылася гэтая карэкцыя па MACD. І таксама можа вярнуцца да аднавіцца тренд узыходны. Таксама пакуль што далей. Kratos Defense пачынаецца сыходны тренд, танна на абодвух, MACD нізка, але яшчэ трэба чакаць, каб быў сіні ці зялёны колер. Siemens таксама сыходны тренд, але ў зоне каштоўнасці на тыднёвым, вышэй зоны каштоўнасці на дзённым. І дорага ўжо, таму далей. Siemens Energy заўжды дорага чамусьці, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей. ASML, узыходны тренд, усе купляюць чыпы, таму дорага. Навогуле пра гэта бум шаі, ён бурбалка-бурбалкай, але гэтыя тулзы, яны прыкольныя і зручныя для карыстання, але яны каштуюць вельмі дорага. Напрыклад, на папярэднім тыдні была навіна, не ведаю, з націскам, як заўжды, што OpenAI забраў у раўндзе фінансіравання 120 мільярдаў, што паказвае, што вельмі шмат грошай льюць у гэтую сферу, але на мой погляд, мадэль акупаемасці, яна, як гэта казаць, гэта добра, калі інвестары гэта робяць як філантропія, што яны проста ведаюць, што яны выкідваюць грошы на штосьці добрае, але гэта не як бізнес-мадэль. Таму што калі хтосьці шукае гэтай мадэлі і метрыкі, што яны робяць, напрыклад, ёсць Qwen мадэль ад Alibaba, якая open source, можна лакальна усталяваць на свой PC. Лакальна гэта крыху
няверна сказана, таму што але на лакальны свой сервер, скажем так, можна ўсталяваць. І гэта будзе каштаваць, напрыклад, 6 і 7 тысяч еўра. І ты можаш карыстацца як чатам GPT для праграмавання, кодэксам ці Cloud ці чымсьці яшчэ. І гэта каштуе табе адзін раз, і далей ты карыстаешся гэтым. Што плануюць зрабіць гэтыя кампаніі, якія навучаюць штучны інтэлект? Яны кажуць, што наша мадэль можа замяніць праграміста, які каштуе каля $2000. Праграмісты каштуюць даражэй, але па нашай падпісцы можаце зэканоміць і танней купляць, так сказаць, напрыклад, за 1000 ці 2. Але гэта паказвае, што за такія кошты зручна купіць і ўсталяваць лакальны сервер і карыстацца ім, таму што ўжо ёсць добрыя мадэлі лакальныя. І я не ведаю, як OpenAI зможа вяртаць грошы ўсім інвестарам, якія укладаюцца ў гэта. Таму калі хтосьці спрашивае, што я гавару, што гэта бурбалка і што яны робяць добрыя рэчы нейкім чынам, гэта не супярэчыць адно аднаму. Калі бурбалка, гэта гаворыць, што інвестары, якія укладаюць свае грошы, яны не здолець атрымаць прыбытак з гэтых грошай. Гэта і то, што ўсе туды укладаюцца, і многія з іх не разбагацеюць, а страцяць свае грошы. А то, што напрыканцы будзе нейкая open-source мадэль, якая будзе крыху слабей, чым гэтыя закрытыя мадэлі, і кожны зможа не кожнаму можа гэта і не патрэбна ўсталяваць свой лакальны сервер і працаваць з гэтым. Але кожная кампанія, якой патрэбны праграмісты ці што, яны змогуць зрабіць нейкую інвестыцыю, напрыклад, 20-30 тысяч, зрабіць гэты лакальны хаб і карыстацца ім. Таму, што датычыцца ІІ, гэта добра навогуле, але гэта не значыць, што укладацца ў кампаніі, якія трэніруюць мадэлі, гэта добра. Добра укладацца, як можна пазначыць, у ASML, якія будуюць станкі для гэтых чыпаў, добра у TSMC, якія будуюць самі чыпы і гэтак далей. Samsung, напрыклад, таксама буйны гулец. Усё, што датычыцца SML, дорага. Ідзем далей. SAP суходны тренд, вельмі танна, чырвоны колер. Я жадаю дакупляць кожны тыдзень, але кожны тыдзень яно падае ніжэй і ніжэй, на жаль. Таму таксама нічога не робім, ідзем далей. Infineon Technology, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама ідзем далей. А1 сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Танна, але сыходны тренд я не жадаю купляць без паттерна. ST Microelectronics, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. B Semiconductors, таксама узыходны тренд. Усё, што датычыцца мікраэлектронікі, можна заўважыць, расце. Узыходны тренд, вельмі дорага, ідзем далей. Amadeus IT Group, сыходны тренд і вельмі танна, але паттерна ніякага не бачна, там проста далей. Quantic Group, нейкі флет, танна, чырвоны колер, проста далей. Prosus, сыходны тренд, танна на тыднёвым і на дзённым. Мы пазначалі магчымыя дывергенцыі, што яны можа адбудуцца. Зараз, калі пазначыць, што тут штосьці адбываецца, але недакладна. Там проста далей. Hermes, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Я пазначыў, магчыма, на дакупку, таму што гэтая карэкцыя па MACD выглядае, як ужо скончылася, і, магчыма, ўжо пасля касання гэтага канала TRTR
і тренд, магчыма, скончыўся, будзе нейкі час флэт, пакуль што інерцыя не скончылася і лінія MACD перасячэ лінію сігнальную. Хайнікен таксама нейкі флэт, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, проста далей. British American Tobacco, заходны тренд, плаўны, павольны і чырвоны колер, нічога пакуль што не робім. Зеланда, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Была тут дывергенцыя, але зараз цана ніжэй гэтага ўзроўня, таму я б не сказаў, што дывергенцыя адпрацавала, пакуль што яна яшчэ не адпрацавала. Таму далей. CD Projekt, Game Developer, сыходны тренд, карэкцыя по MACD. Намінальны тренд сыходны можна заўважыць, але я б казаў бы, што гэта флэт. Зараз окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таксама ніякага паттерну тут прыгожага не бачна, але можна казаць, што гэтая карэкцыя по MACD скончылась, можна глядзець на наступным тыдні, калі будзе магчымасць 57. На мой погляд, было б добра. TSMC, як я ўжо казаў, што ўсе інвестуюць у чыпы. І, як вядома, пры залатой ліхаманкі той, хто прадае лапаты, на гэтым зарабляе, што робіць TSMC. Таму зараз дорага на абодвух таймфреймах, пакуль нічога не робім, ідзем далей. Nintendo, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах таксама пакуль што далей. Sony, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Пакуль што нічога не робім далей. Vodafone, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах таксама пакуль што нічога не робім. Nokia прыгожа расце. Што можна казаць? Вельмі дорага. Не ведаю, што турхуе так высока, але зараз дорага нічога не зрабіць. І Ericsson таксама вельмі дорага, пакуль што нічога не робім. BMW, сыходны тренд, каля зоны каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль нічога. Volkswagen, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, можна пазначыць, але навогуле я не ўпэўнены ў нямецкіх аўто апошні час. Таму пакуль што далей. Pony AI, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, гэта штосьці типа аўтономы. Як гэта казаць па-беларуску ці па-руску? Гэта таксі без вадзіцеля, якія аўтаномна, да, навогуле такое слово, ездзіць. Таму цікавы стартап. І ў Азіі ён добра карыстаецца, і на папярэдніх тыднях я гаворыў, што яны будуць спрабаваць у Еўропе штосьці зрабіць. Таму я назіраю, і на гэтым тыдні выглядае цікава, што ўжо сіні колер, нейкі пін-бар на гэтых узроўнях можна спрабаваць пазначыць на дагляданне на наступны тыдзень. Bayer, узыходны тренд, але MACD крыху высока, я б чакаў бы карэкцыю крыху ніжэй, але яна можа не наступіць. Зараз крыху дорага на абодвух таймфреймах, таму далей. BASF, узыходны тренд, вельмі дорага далей. PNB Paribas, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таксама далей. Societe Generale, узыходны тренд, дорага таксама проста далей. Louis Vuitton, сыходны тренд, окей на тыднёвым, танна крыху дорага на дзённым, але не бачу ніякага паттерна, таму проста далей. Pernod Ricard, сыходны тренд, дывергенцыі не бачна, проста танна на тыднёвым, танна на дзённым. Можна пазначыць, але не ўпэўнены. Roche Bobois, сыходны тренд. Можна казаць, што гэтая дывергенцыя на дзённым закрепілася, і можна лічыць, што яна можа адпрацаваць. Зараз ужо танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Я пазначу на дакупку, магчыма, я дакуплюсь.
Таму што я маю гэтую пазіцыю ўжо, але купляць гэта не трэба. Санофі пачынаецца, нічога не пачынаецца, яшчэ сыходны тренд. Сіні колер окей на тыднёвым, окей на дзённым. Я чакаю, калі пачнецца гэтая дывергенцыя, адпрацую, але зараз пакуль што нейкі флэт, таму што нічога не робім, чакаем. Валю быў сыходны тренд доўгі гадамі, і зараз окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, але без паттерна таксама нічога не рабіў бы. Капджеміні сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. На мінулым тыдні была пазначана дывергенцыя, і зараз недзе на гэтым узроўні. Можна пазначыць яшчэ раз на наступны тыдзень, але трэба глядзець, што адбудзецца, ці здолець яно перамагчы гэты ўзровень 100 ці не. Талес нейкі флэт, падзенне карэкцыя па MACD, зараз дорага на абодвух таймфреймах, проста далей. Банка Сантандер, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, проста далей. Новартіс, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але MACD высока, я б чакаў, што адбудзецца нейкая карэкцыя. ABB, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таксама. Свенска Хандельсбанк, пакуль што узыходны тренд, таму што злізальныя сярэдніні не перасекліся, але MACD ўжо падае ўніз. Карэкцыя, апошнія свечкі ніжэй зоны каштоўнасці, што ўсё пераходзіць у сыходны тренд, таму далей. Game Workshop, узыходны тренд, вельмі дорага, так я і не знайшоў часу, каб глядзець і купіць, таму пакуль што нічога не робім. Банка DS Sabadell, флэт, зараз ужо дорага на абодвух, і гэтая карэкцыя па MACD скончылася. Трэба было купляць недзе на папярэднім тыдні, была б добрая магчымасць другога красавіка прыкладна пасля, ці на гэтым узроўні па 3. Свет Хандельсбанк, узыходны тренд, окей у зоне каштоўнасці на абодвух таймфреймах, але MACD высока, я б чакаў, што можа быць крыху ніжэй. Біомерикус, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але пакуль што не бачна, каб яно спынілася. Компас груп, сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер, проста далей. Lloyds Banking Group, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, проста далей. Sage Group, сыходны тренд, танна на абодвух, але паттерна не бачна, таму проста далей. Теска, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль нічога. DSV, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама можна ісці далей. HSBC Holding, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што проста далей. Атран Holding добра расце штосьці. Усе гэтыя апошнія акцыі дорага. Чаму мы не купляем? Атран Holding дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, проста далей. Boston Scientific, я трымаю гэтую пазіцыю. Глыбокае падзенне, пакуль што паттернаў ніякіх не бачна, але вельмі танна, можа пазначыць на дакупку, але не раю нікому купляць. Adobe, сыходны тренд, танна, але чырвоны колер таксама не мае сэнсу купляць. Duolingo, сыходны тренд, танна, але таксама без ніякага паттерна на разварот я б не купляў. Checkpoint Software, сыходны тренд, танна, але таксама я трымаю гэтую пазіцыю. І дакупляць пакуль што не бачна, каб была магчымасць, таму нічога не робім. SME Group, узыходны тренд, у зоне каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым, і выглядае так, што будзе карэкцыя нейкая да нуля.
таму можна нічога не рабіць, пачакаць. F5 узыходны тренд, крыху дорага на дзённым, танна, крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Выглядае так пасля гэтага пін-бара, што аднавіўся тренд. Можна пазначыць, але магчыма не лепшая акцыя на наступны тыдзень. Fox Corporation, сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Далей Fortinet, нейкі флэт, MACD таксама нейкі флэт, танна на абодвух, чырвоны колер проста далей. Infosys Limited, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Ніякай дывергенцыі тут не бачна, таму проста сама далей. Grab Holding Limited, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Здесь выглядае як нейкі ўзровень 3,6. Але опять же без паттерна не так цікава, каб купляць. T-Mobile, сыходны тренд, танна на абодвух, але чырвоны колер. United Airlines, сыходны тренд, танна на тыднём, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль нічога. Vion Ltd, нейкі флэт, карэкцыя па MACD апошні час, окей на тыднёвым, дорага на дзённым, таму можна ісці далей. VF Corporation, узыходны тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што далей. Welltower, узыходны тренд, дорага таксама на абодвух, была пазначана дывергенцыя недзе на тыднёвым графіку, але яна не адпрацавала, як можна заўважыць. Хаця гэта не значыць, што яна не адпрацуе. Прыблізна пасля дывергенцыі яшчэ каля 10 свечак можа штосьці адбыцца. Argen XSE, адбылася гэтая карэкцыя па MACD, зараз выглядае як пачынаецца тренд, аднаўляецца, але ўжо дорага, таму нічога не робім. Billerud, сыходны тренд, танна на тыднёвым, нейкія дывергенцыі былі пазначаны на мінулым тыдні і крыху дорага на дзённым. Billerud выглядае окей, як магчыма адбудзецца гэты разварот, можна пазначыць на наступны тыдзень. Future PLC, сыходны тренд, танна на чырвоны колер проста далей. MIPS, сыходны тренд, сіні колер, дывергенцыі не бачна, таму проста далей і дорага ўжо на дзённым. Quilter PLC, узыходны тренд, крыху дорага на абодвух, проста далей. Betzley, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Alstom, яшчэ узыходны намінальна, але апошнія 5 свечак ніжэй зоны каштоўнасці, карэкцыя па MACD, чырвоны колер, таму пакуль што нічога не робім. 3i Group, сыходны тренд, танна, але не выглядае таксама, каб купляць пакуль што. Erste Group Bank, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух, таксама пакуль што ніяк не ўхапіць. AP Moller, узыходны тренд, каля зоны каштоўнасці на тыднёвым, але MACD высока і перасеклась MACD з сігнальнай лініі, я б чакаў, што можа адбыцца такая рэакцыя. Zotex, гэта акцыя, якую я купіў на гэтым тыдні. Як на мінулым тыдні я заўважыў гэтую дывергенцыю на дзённым і тыднёвым таймфрейме, я падумаў, што гэта выдатная магчымасць, каб купляць, таму купіў, зараз трымаю. Зараз яно таксама знаходзіцца каля зоны каштоўнасці ніжэй танна на тыднёвым і окей на дзённым. Калі будзе сіні ці зялёны колер прыкладна на гэтым узроўні, таксама можна яшчэ купляць, калі хтосьці жадае. Imperial Brands, нейкая карэкцыя, нейкі флэт апошні час, танна чырвоны колер проста далей. Unilever PLC, сыходны тренд, вельмі танна чырвоны колер, нічога не робім. M2 Aero, сыходны тренд,
адскок танна на тыднёвым, окей на дзённым, але не бачна ніякай дывергенцыі. Штосьці зрабілася Russia Holding, калі я не блытаю. Як ён? Узыходны тренд намінальна, але ўжо карэкцыя па MACD і апошнія 4 свечкі ніжэй зоны каштоўнасці, таму што я б чакаў, што яшчэ будзе нейкі час. Гэтая карэкцыя танна, але рана, таму далей. Аэрапорт Цюріха узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. Аляска Air Group сыходны тренд. Окей на тыднёвым, танна, окей на дзённым. Можна пазначыць, але не ўпэўнены. Таму што было бы цікава, калі б яно была гэта двайная дывергенцыя, але для гэтага яно павінна зачыніцца, закрыцца вышэй адметкі 40, але зараз яно крыху ніжэй. Калі б яно было 40, напрыклад, з паловай на гэтым тыдні, гэта было б добрая магчымасць, на мой погляд. Магчыма, яно так і будзе на наступным тыдні, там можна пазначыць, але трэба спяшацца. Bristol Myers Squibb, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Далей Visa, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, але не бачна паттерна, што яно развернецца. Таксама выглядае MasterCard. Нямецкі банк, сыходны тренд, але выглядае так, што ўжо адскок і гэта падзенне спынілася. Зараз окей крыху танна на тыднёвым, окей на дзённым. Ці выглядае гэта як сканчэнне падзення, я не ведаю. Можа быць так, што ён пратэстуе гэтую зону каштоўнасці, потым пойдзе ніжэй. Таму цяжка штосьці казаць, па гэтаму проста далей. Саха Робінсон, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, MACD высока на тыднёвым, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер, проста далей. Clorox, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, там проста далей. Kinder Morgan, пазіцыя, якую я трымаю, і не ведаю, калі яе было б добра зачыніць. І зараз дорага на тыднёвым, танна на дзённым, купляць нельга, але закрыць можа самы час. 5 трэба пазначыць, штосьці зрабіць, магчыма, трэба. Lumen Technology, нейкі флэт, карэкцыя па MACD, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. United Health, сыходны тренд, окей на тыднёвым, дорага на дзённым. Была пазначана дывергенцыя, але трэба было купляць у панядзелак, тады можна было б атрымаць гэты рывок на 10%, але зараз ужо пазнавата. Спазніліся. Сервіс Now, сыходны тренд, вельмі танна, проста далей. Trip.com, сыходны тренд, таксама пакуль не бачна нічога цікавага. Можна далей. Teva Pharmaceutical, узыходны тренд, крыху дорага на абодвух, MACD высока на тыднёвым, я б чакаў, што можа быць карэкцыя, таму пакуль што так. Tapestry, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога. Take-Two Interactive, я гляджу за гэтай акцыяй, але ніяк не куплю яе. Зараз окей на тыднёвым, танна, і окей на дзённым. І была на мінулым тыдні дывергенцыя. І зараз пазначу яшчэ раз, што выглядае добра, можна паразважаць, калі будзе сіні ці зялёны колер на дзённым графіку. Verisk Analytics, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер, проста далей.
Verisync, узыходны тренд пачынаецца, нейкі додж з высокай ценью, таму казвае, што наверх яно ісці не жадае. Але зараз дорага, таму проста скіп. AppView сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, карэкцыя па MACD амаль што скончылася, таму можна будзе чакаць на наступных тыднях ужо купляць гэтую акцыю. Iron Mountain, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама ўжо нічога. Marathon Petroleum таксама дорага на тыднёвым, танна на дзённым, але дорага на тыднёвым, і таксама MACD вельмі высока. Калі будзе карэкцыя, будзе глыбокай, не мае сэнсу купляць. Quanti Service, узыходны тренд, проста дорага на абодвух таймфреймах. ExxonMobil таксама узыходны тренд, высокая MACD, будзе карэкцыя пасля гэтых нейкіх вынікаў у Іране. Orly Automovie, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Быў пазначаны нейкі ўзровень, была гэта дывергенцыя, што ніжэй гэтага ўзроўня не ідзе. Навогуле можна пазначыць на дагляданне на наступны тыдзень, калі по 92, напрыклад, будзе окей купляць. Walmart, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Cardinal Health, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. І MACD высока, я б чакаў бы карэкцыю, таму нічога рабіць не жадаю. Southern Company, узыходны тренд, дорага на абодвух таксама, пакуль што нічога. VV Granger, я таксама трымаю гэту акцыю ўжо калі нейкі год, да, больш чым год. Узыходны тренд ужо дорага на абодвух, але нічога рабіць не трэба, можа закрыць, калі яна на наступным тыдні спрабуе гэты ўзровень 1200, і потым глядзець будзе адскок уніз ці не, і закрыць проста. Unum Group нейкі флэт пасля гэтай карэкцыі па MACD, так яно пакуль што не аднавілася у буйны тренд, але і не падае. Зараз крыху дорага на абодвух, таму проста далей. Diamondback Energy, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але MACD высока, чакаю, што таксама можа быць карэкцыя. Broadcom таксама вырабляе чыпы, і зараз ужо скончылася гэтая карэкцыя па MACD, і вельмі дорага на абодвух таймфреймах. Global Markets, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, проста ідзем далей. MC Kesson, узыходны тренд, але MACD высока і чырвоны колер, можа пачацца карэкцыя, таму чакаў бы. Elliland Company, таксама апошнія 4 свечкі ніжэй зоны каштоўнасці, пачынаецца сыходны тренд, і MACD яшчэ можа пайсці ніжэй нуля, там таксама чакаў бы. Nvidia выглядае так, што скончылася гэты карэкцыя, і ўжо пасля гэтага доўгага флэту каля 7-8 месяцаў Nvidia жадае расці далей. Зараз крыху дорага на абодвух таймфреймах, але можа на наступных тыднях знойдзем магчымасць. Howmet Aerospace, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, проста далей. Kroger Company, штосьці адбываецца, не зразумела што. Зараз чырвоны колер, нічога рабіць не трэба. Philip Morris, таксама штосьці адбываецца, пачынаецца сыходны тренд, была гэтая дывергенцыя, але яна аказалася неглыбокай. Выглядае так, што ўжо нейкі адскок. Зараз танна, але колер чырвоны, таму таксама пакуль нічога не робім. General Electric Aerospace, карэкцыя па MACD, крыху дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, там проста далей. Arista Network, таксама гэта карэкцыя па MACD скончылася, зараз ужо дорага на абодвух. Progressive Corporation, сыходны тренд, танна на абодвух, але не трэба купляць.
Rheinmetall. Штосьці таксама пачынаецца сыходны тренд. Карэкцыя па MACD выглядае так, што яшчэ не скончылася крыху, можа быць недзе ў гэтай адмоўнай зоне. І зараз просто нічога не робім. Republic Service таксама сыходны тренд, чырвоны колер, просто далей. Аўтазоны. Сыходны тренд танна на тыднёвым. Выглядае як нейкая, нельга казаць, што дывергенцыя, але як двайное дно, типа таго, штосьці пратэставала гэты ўзровень і адскочыла. Таму гэта можа быць цікава. Можна пазначыць, але не так, каб купляць. Хаця можа і купляць. Далей Northrop Grumman Corporation, заходны тренд. MACD высока будзе карэкцыя, зараз колер чырвоны. Мюнхенская страхоўка, нейкі флэт, карэкцыя па MACD. І зараз крыху дорага ўжо на абодвух таймфреймах, і магчыма гэта карэкцыя скончылася. І узыходны тренд, дорага на абодвух, MACD высока, чакаем, калі будзе танней. Heidelberg Materials, сыходны тренд, танна на тыднёвым, дорага на дзённым, пакуль што нічога. Нямецкі Телеком, узыходны тренд, у зоне каштоўнасці на тыднёвым, окей, на дзённым, але MACD можа пайсці яшчэ крыху ніжэй, там я б яшчэ пачакаў бы. NRG Energy, нейкі флэт, карэкцыя па MACD таксама 7-8 месяцаў амаль што скончылася, і ўжо можна глядзець, каб купляць, але ўжо крыху дорага, надо на наступных тыднях чакаць магчымасці. Oracle, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Здесь ёсць нейкі гэты ўзровень, калі глядзець, і выглядае Oracle добра для пакупак на гэтых узроўнях. Добрая кампанія, якая гэта сколькі атрымалася, 70% знічка за апошнія паўгады. Можна купляць вельмі выдатна на выдатных узроўнях, на мой погляд, доўгатэрмінова. Perdoceo Education, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, нічога не робім. Нямецкая біржа, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Я атрымаю гэтую пазіцыю, магчыма, трэба пазначыць, даглядаць яе, каб закрыць, калі будзе ўзровень недзе 270 ці штосьці каля таго. І апошняя акцыя на сягоння гэта Gilead Sciences. Узыходны тренд, окей, на тыднёвым, танна на дзённым, але MACD высока, таму я бы не купляў. Усё, на гэтым я скончыў свой агляд. Зычу ўсім добрага надвор'я, здароўя і ўсяго добрага у наваколлі. І да наступнага тыдня. Пока-пока.